Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогие браты и сестры, як мы уже рассказывали на минулым тыдні, святло Бетлеемское привітала і ў нашу парафію. Сёння Бетлеем сам прыбыў у нашу супольнасць. І на пачатку нашага сённяшняга набажэнства святой імшы асаблівым чынам хацеў бы прывітаць нашых беларускіх скаутаў, якія перадалі нам Бетлеемскае святло міру. Трывае штогадовая скаутская эстафета Бетлеемскага агню па гарадах і мястэчках нашай Беларусі. Акцыя Бетлеемскага агню міру бярэ пачатак у Аўстрыі ў 1986 годзе. Агонь перадаецца з рук з Бетлеема. У гроце нараджэння Пана гарыць вечны агонь. Менавіта ад яго штогод запальваецца лампада, полымя якой, што нясуць скауты праз краіны і кантыненты, абыходзіць увесь свет. Сёлета, нягледзячы на ўзброеныя канфлікты на Блізкім Усходзе, удалося запаліць Бетлеемскае святло супакою. У пачатку лістапада гэта зрабіў 11гадовы хлопец Джерыс Фадзі-Хіер, які паходзіць з сям'і хрысціян у Бетлеем. Будзем мы вестунамі міру найперш у нашых сем'ях і дамах. На месцах вучобы і працы будзем уносіць міру нашыя асяроддзі праз свае слова і ўчынкі. Няхай гэты агонь пагасіць усе канфлікты, усялякае напружанне, спрэчкі, непаразуменні, каб кожны чалавек на зямлі мог адчуваць бяспеку, любоў, павагу і разуменне. Полымя – гэта знак, што Пан ужо блізка. Няхай гэтае святло адновіць і ўмацуе чалавецтва, якое прагне сапраўднага збаўлення і супакою. Хачу і ад імя нашай парафіі падзякаваць скаутам, якія нясуць гэты агонь у розныя парафіяльныя супольнасці нашай краіны. Вы прадвеснікі надыходзячых святаў. Няхай гэтае важнае заданне, якое вы рупліва выконваеце, яшчэ больш дадае вам ахвоты штодзённа крочыць за Езусам і сведчыць пра яго словам і ўчынкам. Бо з агнём вы нясеце надзею і моц. Вітаем цябе, агонь з Бетлеем, святло ад святла свету. Асвятляй наш шлях да дзіцятка Езуса. Няхай добры Бог аддзячыць усім скаутам за вашае служэнне, вялікі дзякуй. І мы пасля кожнай святой імшы, пачынаючы з сённяшняга моманту, аж да 24 снежня ўключна, можна будзе запаліць свае свечкі ці лампадкі і занесці гэты бетлеемскі агонь у свае дамы на вігілійную вячэру. Вялікі дзякуй для скаутаў, няхай пакажуцца яшчэ раз. Вось яны, наша не першая парафія, у нашым горадзе трэцяя хіба мы. Трэцяя яны прыехалі і дзесьці там далей едуць у іншыя парафіі. Няхай добры Бог ім за гэтую добрую справу, нясенне святла, бетлеемскага святла. Няхай вам Бог паблагаславіць і ўсім усёй супольнасці скаутам вялікі вам за гэта дзякуй. Ну а мы будзем ўжо трываць пры гэтай часцінцы Бетлеема, якую вы праз пасрэдніцтва многіх скаутаў з розных краін нам данеслі. Вялікі вам дзякуй за гэта. І, калі ласка, зробім па магчымасці праход, прапусцім нашых скаутаў, каб яны маглі далей рупліва ехаць і даносіць гэтае святло. Прыязджайце да нас наступны год. А мы, дарагія браты і сёстры, за хвіліну распачнем святую імшу. Надзвычай урачыстая і багатая сённяшняя літургія будзе. Першы момант, на які хацеў бы звярнуць увагу, заканчэнне рэкалекцыі. Апошні дзень такой вельмі грунтоўнай, глыбокай,